Гэта праграма «Вяскоўцы», з вами Віктор Праліч. Сёння мы зноў выехалі на палі Віцебскай вобласці, каб паглядзець, як ва ўмовах пандэміі працуюць тыя, на каго лягла харчовая бяспека не толькі рэгіёна, але і краіны. Працоўны дзень у дыспетчара вытворчага ўчастка Палудзеткі адкрытага акцыянернага таварыства «Рудакова» у пасяўную і так пачынаўся рана, а сёлета яшчэ раней. Перад выездам вадзіцеляў і механізатараў у палі да звыклай ацэнкі стану дадалася яшчэ і выдача сродкаў індывідуальнай аховы, маскі і антысептык. Калі ёсць падазрэнні, змерыць і тэмпературу, але, стукаюць тут тройчы па сталу, да такой працэдуры, на шчасце, не даходзіць. Тое, аб чым сёння шуміць увесь свет, тут заглушвае гул сельскагаспадарчай тэхнікі. На гэтым полі вытворчага ўчастка Палудзеткі зараз ідзе падрыхтоўка глебы пад пасеў зерневых. Здалёк можа паказацца, што і магутныя трактары трымаюць дыстанцыю паміж сабой у полі з-за эпідэміялагічнай сітуацыі. Але гэта не больш чым тэхналогія сельскагаспадарчых работ. Дыстанцыравацца тут павінны тыя, хто за рулём. Аднак у кабіне трымаць дыстанцыю няма ад каго, а вось падчас размовы з калегамі ці нават з намі ўжо не парада, а патрабавання. Хаця ці то ў жарт, ці то ў сур'ёз тут кажуць. Мы не обращаем, что он даже есть. Мы как вышли в поле, так с утра до вечера даже ничего не можем про него сказать. Как будто не знаем про него даже. Такога ж меркавання прытрымліваецца і механізатар Андрей Пышнін. Для трактарыста са стажам пасяўная 2020 амаль юбілейная. На полях працуе ўжо 14 гадоў. Бывала ўсякае, але каб прытрымлівацца такіх мер засцярогі для тых, хто сее хлеб, не прыпомне. Сам Андрей прызнаецца, што станоўча адносіцца да прымаемых кіраўніцтвам мер. Есть маски, есть антисептик. И, пользуемся, когда общаемся с людьми. Вероятно, вы пользуетесь ими, когда приезжает кто-то там заправлять селку? Так в тракторе я же один нахожусь, никого со мной нет. За эпідэміялагічнай абстаноўкі прафсаюзы аграпрамысловага комплексу сталі больш пільна сачыць за аховай працы. Сумесна з управленнем па сельскай гаспадаркі і харчаванню галіновы прафкам прыняў супрацьвірусныя меры. У прыватнасці былі выдзелены дадатковыя фінансы на набыццё дэс-сродкаў, масак і пальчатак, каб узброіць імі спецыялістаў АПК вобласці. Прычым не толькі механізатараў, але ў тым ліку расліна і жывёлаводаў. Ад інфекцыі не абаронены ніхто, а таму, калі не падчапіць COVID-19, то як мінімум прымаемымі мерамі прадухіліць заражэнне сябе і акружаючых магчыма. В этом году у нас на полях трудится где-то 30-35 механизаторов. Значит, на сегодняшний день ведется и не только посевная, уже начали прополку озимых и подкормку озимых. Уже второй раз начали вести, значит, подкормку рапса. Поэтому, значит, все работы ведутся. Приезжает районная профсоюзная организация, которая на сегодняшний день помогает и антисептиком, и масками, значит. Всяческая помощь оказывается, поэтому всем большое спасибо за это. В этом году у нас была зима легкая, бесснежная, значит, поэтому проходит посевная более энергичней в том плане, что земли сухие, значит, по 2 раза, по 3 раза лишние обработки все снято, поэтому экономится топливо, и экономится все, значит, учитывая то, что вот это самое с коронавирусом, значит, у нас получается, все работаем у поля, поэтому у нас меньше вероятности, чтобы можно было заболеть, поэтому меньше обращаем на это внимание и больше занимаемся посевной. У сталоўцы, куды з'язджаліся ў давірусныя часы, механізатары з усіх палёў сельскагаспадарчага прадпрыемства зараз на дзіва чутнае толькі брацанне лыжак аб талеркі. Гэта раней тут быў натоўп людзей і бурна абмяркоўваемыя тэмы. Не тое, што механізатары саромеюцца нас ці нагаварыліся, проста зараз, па-першае, размеркаваны час на абед, каб дзясяткамі сюды не прыязджалі, а па-другое, сацыяльнае дыстанцыраванне.
За стол прымаць ежу сядаюць па адным. Папярэднія, а тут нібы малых кантралюе супрацоўнік сталовай, не толькі памыць рукі, але і, безумоўна, прадэзінфікаваць спецсродкамі. Гэта інструкцыя. Соблюдаются меры предосторожности по охране труда. На мастерских, в столовых, в других подразделениях вывешиваются информационные стенды. Потом соблюдается личная гигиена среди работников. Проводится мониторинг по состоянию здоровья тружеников. Заводятся журнальчики. При приходе на работу записывается фамилия, измеряется температура и отслеживается, чтобы не было заболевших. Сёння аграрыі Віцебскай вобласці набліжаюцца да фінішнай прамой пасеву зерневых і зернебабовых культур. Прыступілі ўжо да пасеву кукурузы і льна. Здавалася, хутка ім можна будзе з палёгку ўздыхнуць, але ўсё роўна гэта ненадоўга. Наперадзе нарыхтоўка кармоў, не менш значная і адказная працэдура. Затым уборка. Для кагосьці гэта здасца складанай справай, для кагосьці не. І вось да другой катэгорыі адносяцца аграрыі. Яны разумеюць, што іх абавязкі ім жа і трэба выконваць. Увосень потым спытаюць з іх. А таму падчас панавання пандэміі робіцца ўсё мажлівае, каб захаваць здароўе гэтых людзей. Урачы зараз на перадавой барацьбы з эпідэміяй, а аграры ў полі абараняюць харчовую бяспеку.